Святейший сакрамент, нехай наповнить наше серце осолодой Твоей любові, і допоможе імкнуться до невимовних багаттів Твоего володарства, праз Христа Пана нашого. Дорогі парафіяні, зараз ви отримаєте листки со спевами на процесію. Кому хопить, тому хопить, кому ні, то ні. Просто долучайтеся до спеву. І після процесії попрошу вас, каб гэты листки пакинули просто на лавках. Дякую велике. Гэта спевы і тэксты толькі на працэсію.
Падчас святой імшы тэксты ўсе на слайдах.
У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Ласка Пана нашого Єсуса Христа, і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого нехай будуть з усіми вами. Дорогие браты и сестры, вельмі прыгожы дзень сёння. Ва ўсім касцёле мы перажываем вялікая ўрачыстасць найсвяцейшага цела і крыві нашага Пана Езуса Христа. Я так падумаў, што ёсць у нашым жыцці такія каштоўныя рэчы, моманты, але перадусім асобы, якіх мы маем на штодзень, нашых блізкіх, родных. І бывае не раз і не два, трэба наноў сабе усвядоміць, які скарб я маю пад бокам, перад сабою. І, напэўна, думаю, што большасць тут прысутных усведамляе сабе, якую вялікую таямніцу і які вялікі скарб мы сёння адзначаем і святкуем. Але ўпэўнены, што для кожнага з нас гэта нагода усвядоміць сабе яшчэ больш, наколькі мы адораныя, наколькі блізка Бог прыходзіць у нашае жыццё. І запрашаю гэтым духу ўдзячнасці, духу такой уважлівасці перажыць гэтую святую літургію, калі ён зноў прыйдзе сёння рэальна прысутны сярод нас. Гэтую імшу цэлебрую за ўсіх вас, дарагія браты і сёстры, за ўсіх нашых парафіянаў, просячы, каб плады гэтай найсвяцейшай ахвяры, гэтай вялікай таямніцы здзяйсняліся ў нашым жыцці. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся. Богу всемогутному, і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Пана на вишинях Богу.
Помолімся. Боже, Ты ў найсвятейшым сакраменце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго цела і крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги Другозаконня. Моисей сказал народу: «Памятай весь шлях, яким вел тебе Пан Бог твой по пустыне гэтые 40 годов, каб скорыть тебе и выпробовать, и познать, что в сердце твоим. Ты будешь заховывать заповеди тине. И он скорил тебе, мучил тебя голодом и кормил тебя манною, якой не ведал ты и не ведали продки твои, каб показать тебе, что не одним хлебом живе человек, але кожным словом, якое выходит з вуснаў Пана, живе человек. Не забывай Пана Бога твайго, які вывел тебе з зямлі египетской, з дому няволі, які был твоим проводыром у пустыні, великой и страшной, где змей ядовитый и скорпион, и земля безводная. И он сдобыл для тебе воду со скалы крамянёвой, кормил тебе у пустыни манную, якой не ведали продки твои». Гэта Слово Божие. Хвали Иерусалим Пана, Твоего Бога. Хвали Иерусалим Пана, Твоего Бога. Хвали Иерусалим Пана, прославляй Сион Твоего Бога, бо он умацовує засови брамагав Твоих, благословляє сярод Тебе сынов Твоих. Хвали Иерусалим Пана, Твоего Бога. И он усталевает мир на Твоих межах, и насыщает Тебя отборною пшеницей. И он посылает Слово Свое на землю, вельми хутко летит Его Слово. Хвали Иерусалим Пана, Твоего Бога. И он обвестил Слово Свое Якубу, постановы Свои и присуды Израилю. Ніякому народу больше так не учинив, яны не ведають присудов ягоних. Хвали Иерусалим Пана, Твоего Бога. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянов. Брати, келих благословлення, який благословляєм, ці не з'являється уділом у криві Христа.
Хлеб, які ламаем, ці ж не з'яўляецца удзелам у целе Хрыста. Адзін ёсць хлеб, адно цела, мы многія, бо мы ўсе саўдзельнікі аднаго хлеба. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 Аллилуйя. Я хлеб живий, який сышоў з неба, кажа Пан. Калі хто будзе есці гэты хлеб, будзе жыць вечна. Аллилуйя, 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 Аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна.
У той час Езус сказаў юдэям: «Я хлеб жывы, які сышоў з неба. Калі хто будзе спажываць гэты хлеб, будзе жыць вечна. А хлеб, які я дам, гэта цела маё дзеля жыцця свету». Юдэі спрачаліся паміж сабою, кажучы: «Як ён можа даць нам есці сваё цела?» Езус жа сказаў ім: «Сапраўды, сапраўды, кажу вам, калі не будзеце спажываць цела Сына Чалавечага і піць крыві ягонай, не будзеце мець у сабе жыцця. Хто спажывае маё цела і п'е маю кроў, мае жыццё вечнае, і я уваскрашу яго ў апошні дзень. Бо цела маё – праўдзівы спажытак, а кроў мая – праўдзівы напой. Хто спажывае маё цела і п'е маю кроў, трывае ува мне, а я у ім. Як паслаў мяне Айцец, які жыве, а я жыву праз Айца, так і той, хто спажывае мяне, будзе жыць праз мяне. Гэта той хлеб, які сышоў з неба, а не той, які елі айцы вашыя і памерлі. Хто спажывае гэты хлеб, будзе жыць навекі». Гэта слова Пана. Присядьте, хто може. Дорогие, думаю, что есть такие фрагменты Евангелия, где занадто каментару не трэба. Сёння Езус вельмі так конкретно, непасрэдна, без нейкіх прыпавесцяў, без вобразаў тлумачыць нам, што ён хоча нам даць і дзеля чаго нам гэта патрэбна. Сёння ён кажа, што ён дае нам сапраўдны хлеб з неба. І гэта значыць ягонае цела. І кажа, што яно нам патрэбна, каб мы жылі. Всё. І цікава, што пасля гэтай пропаведзі ягоныя вучні раздзяліліся. Вялікая колькасць вучняў адышла, таму што не зразумела. Занадта гэта такая непасрэдная, такая пропаведзь была Хрыста. Але частка засталася не таму, што зразумела, а засталася таму, што не ведала, куды пайсці. Толькі Езус абяцае жыццё. Мне здаецца, што, нават не здаецца, я упэўнены ў тым, што гэтае слова таксама дзейнічае на нас. Не думаю, што хтосьці з нас разумее прынцып, па якім гэта адбываецца, па якім хлеб становіцца рэальным целам Хрыста. І сапраўды ў галаве можа ўзнікнуць такі бунт. Юдэі лагічна пытаюцца ў Езуса, як гэта станецца, як ты дасі нам есці сваё цела. Езус, як сапраўдны габрэй, ад пытання ўходзіць. Ён не кажа як. Ён кажа, што канкрэтна дасць. І кажа, для чаго гэта патрэбна. Всё. Гэта таямніца нашай веры. Мы гэта сёння заспяваем. Я заспяваю, гэта вялікая таямніца веры. І мы такія абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Для чаго ж сёння захвочвае нас гэтая ўрачыстасць? Думаю, што мы святкуем урачыстасць цела і крыві Хрыста як мінімум кожную нядзелю. Бо кульмінацыя кожнага святога дня – гэта менавіта Эўхарыстыя. Гэта сустрэча і з'яднанне з сапраўдным целам і сапраўднай крывёю Езуса Хрыста. Мы гэта святкуем асаблівым чынам у Вялікі Чацвер, калі узгадваем той момант і яго рэалізуем. Падчас літургіі зноў перажываем разам намацальна, калі Езус устанаўлівае гэты сакрамент. Але бачыце, што на працягу вякоў
на працягу гісторыі касцёл зразумеў, што трэба яшчэ аддзельна зрабіць гэтую ўрачыстасць, каб мы яшчэ раз звярнулі ўвагу на тое, што мы маем, што даў нам Христос, што ён нам пакінуў, бо, напэўна, самай вялікай стратай было б гэта ў жыцці не заўважыць. Самай вялікай стратай было б пра гэта забыцца. Это як у цябе, быццам бы у цябе ёсць велізарны капітал, не ведаю, цэлы кантынент з морам, з яхтамі, з усім, што трэба, ўсё, што трэба для жыцця. І ты б ні разу ў жыцці на яго і не паехаў, бо проста забыўся, што ў цябе гэта ёсць. От неяк так, я думаю, адбываецца з тымі, хто не разумее і забываецца пра тое, што Христос пакінуў касцёлу, то бок нам. Сёння вельмі прыгожы вобраз, вельмі прыгожую думку сказаў брат Андрэй Богданович раніца, я б хацеў яго зацытаваць. Сёння Святое Пісанне дае нам вобраз пустыні і манны нябеснай. Да? У першым чытанні мы чуем, як Майсей, як Бог звяртаецца да Майсея. І думаю, што ўсё ж такі важна зразумець і гэтую ролю Эўхарыстыі, цела і крыві Хрыста ў нашым жыцці. Нашае жыццё тут на зямлі – гэта пустыня, гэта старадаўні вобраз. Вось, калі мы глядзім на габрэяў, якія ходзяць па пустыні, якія наракаюць, якім Бог дае запаведзі, яны то слухаюцца іх, то не слухаюцца, то спрабуюць неяк інакш, то ім корціць вярнуцца назад у няволю, у грэх свой. Да? Гэта ўсё сапраўды вельмі прыгожа апісвае нашае жыццё. І што Бог дае? Дае манну. Дае ім адзіную магчымасць і адзіны накірунак, каб вось ісці, каб выжыць. І калі мы перанясём гэты вобраз на нашае жыццё, то бачым, што і нас калбасіць, што і мы часта шукаем іншых апораў, часта мы не ведаем, як у гэтым жыцці ісці, што выбіраць. Часта мы бачым міражы, і нам бывае дрэнна, нам хочацца есці ці піць, мы бачым нейкую магчымасць, о, гэта мне дапаможа ў жыцці, я выбіраю гэта, аказваецца, што гэта неправда, што гэта міраж. І зноў шукаю. І вось Христос дае гэтую штодзённую манну. Толькі ўжо роля гэтай манны, яе вартасць намнога большая. Гэтай маннай становіцца ён сам, каб мы праз гэтую пустыню нашае жыцця прайшлі. І вось, дарагія браты і сёстры, хацеў бы, каб мы усвядомілі сабе гэта. Вот такія тры, ну, неяк сёння мяне, я спугаўся. Калі я звычайна укладываю пропаведь, я так звычайна так думаю, які-небудзь тры думкі, тры нейкія праўды паказаць. А сёння ў мяне тры дзеясловы, тры захвоты такія ёсць. Я не люблю захвочваць, не люблю казаць, што рабіць, бо гэта маралізатарства. Я не хацеў бы маралізировать замбоны, но, прабачце, не паспеў я нешта другое прыдумаць, таму скажу. Вот першая рэч, да якой запрашае сёння касцёл, вось гэтая праўда, Слова Божае, вот я ўжо гэта казаў, усвядоміць сабе, асазнаць, да? Усвядоміць. Вот ці я разумею увогуле, што адбываецца на алтары падчас святой імшы? Ці я разумею, каго я прымаю ў сваё сэрца. Я так прыйшоў, у нас сёння выстаўленне Найсвяцейшага сакраменту было ў 4, я прыйшоў где-то без 10:05, хаця бы на 10 хвілін пабыць, і я так заўважыў, а я гэта і раней заўважаў, што людзі, бывае, без асуджэнняў, без ацэнак, але проста заўважыў цікавы момант, што Найсвяцейшы сакрамент тут на алтары, а ёсць некаторыя з вас, якія ну, канешне, і тут укленчаць, там прывітаюць пана Езуса, але таксама падыдуць і да адной іконы, і да другой, памоляцца, там памоляцца. Ну, сапраўды прыгожа, што ёсць адносіны і з Марыяй, і з айцом Піо, і з, можа, святым Францішкам. А бывае такое, што хтосьці падыдзе да тых, а да Свяцейшага сакраменту, напрыклад, ну, не падыдзе, не затрымаецца. І ў мяне такі вобраз толькі ўзнік, як для параўнання. Просто не каб мы там подумали, что мы плохие, не в этом сенсе. Але так, что вот бывае, вот як быццам бы поставіць урад, вот уявіць сабе, я з вами размаўляю, тут фотаздымак, не ведаю, там, вашага сябра якога-небудзь, радні, тут жывы чалавек, тут яшчэ фотаздымкі, да? Ну, канешне, як бы гэта выглядала, калі вот ёсць фотаздымкі, чалавек жывы, я падыходжу, напрыклад, да фотаздымку,
а чалавек тут стаіць і, напрыклад, размаўляе з фотаздымкам. Не хачу сказаць, што той, хто моліцца да фігуры ці да абразоў, размаўляе з фігурай абразом. Мы ведаем, што мы звяртаемся да тых, каго яны абазначаюць. Але калі ёсць рэальна прысутны хтосьці, асоба, а менавіта Езус на алтары, гэта неяк так дзіўна, таму што я ўпэўнены, што і Марыя, і айцец Піва ў гэтым моманце яны таксама так стаяць, схіленыя да Хрыста, які тут прысутны. Я проста гэта хацеў сказаць, каб мы гэта маглі адчуць, гэтую розніцу. Ніводзін абраз, нават самы прыгожы, нішто ў гэтым касцёле няма больш жывога і рэальнага, чым Христос, які ёсць у Эўхарыстыі. Гэта Ён сказаў, гэта яго рашэнне, гэта яго слова быць тут з намі, так рэальна. І проста захвочу вас, браты і сёстры, каб гэта сабе ўсвядоміць, што калі тут на алтары Христос, больш жывога чагосьці, больш важнага няма. Ён самы жывы, уся ўвага на яго, толькі на яго. Не змушаю, конечно, але так мне здаецца, што так яно проста духоўна функцыянуе. Свядомасць, хто ёсць тут. Другая рэч, другая заахвота, гэта для таго захвочваць, каб карыстацца і змагацца за тое, каб прымаць гэты пасілак як мага больш годна і як мага часцей. Напэўна, у сённяшняй урачыстасці это важна сказаць, што нам у жыцці патрэбныя сілы, патрэбная Божая дапамога. І калі бывае такое ў жыцці прыходзіць, то можа адкладу споведь на пазней. Можа, я яшчэ не павырашаў свае адносіны, яшчэ, напрыклад, не ў сужэнстве жыву, а мог бы. І так, можа, калі-небудзь вырашу. Канешне, можа і так, але проста шкада, калі чалавек сам адмаўляецца ад вялікага дару, ад сілаў, якія яму так сапраўды патрэбны, які ён штодня шукае. І варта змагацца за тое, каб прымаць Хрыста як можна часцей, бо Христос мяняе сэрца чалавека, аздараўляе яго, лечыць, перамяняе і ўпадабняе да сябе. І трэцяя рэч, да якой бы хацеў вельмі захвоціць, на якую звярнуць увагу, гэта такое слово наше любімае адарацыя, альбо інакш пакланенне. Ведаеце, што мы можам у гэтым жыцці даць Богу? Мы так самі думаем, што мы можам даць нашым дзецям, нашым любімым, мужу, жонцы, нашым бацькам, нашым сябрам. Што мы можам даць Богу насамрэч? Чаго ў яго няма? Усё ў яго ёсць. Але, напэўна, Бог стварыў нашыя сэрцы на сваё падабенства дзеля таго, каб і мы навучыліся любіць. Мы станем людзьмі ў паўнаце, калі будзем падобныя да яго. А які ён? Ён гэта той, хто заўсёды прысутны, хто шукае прысутнасці. Ён гэта той, хто заўсёды служыць. І калі я маю быць па вобразу Божаму, то, напэўна, адзінае мудрае, што я магу даць Богу, чым яго праславіць, гэта з ім быць, гэта знайсці на яго час, каб пабыць на гэтай адарацыі. Гэта скарб касцёла, гэта спосаб малітвы, які стагоддзямі адкрыў менавіта каталіцкі касцёл, якім мы ганарымся. Гэта спосаб малітвы, які мяняе заўсёды лёс чалавека. І гэта малітва, яна тым складаная, што там нічога не трэба рабіць, а проста быць, прыйсці і быць з ім. Я разумею, што ў нашай парафіі не так шмат такіх магчымасцяў, бо ў нас ёсць адарацыя, выстаўленне сакраменту у чацвяргі з 16 до 18. Большасць людзей на працы, не ўсе могуць прыйсці, але нізкі паклон тым нашым парафіянам, якія прыходзяць заўсёды ў чацвер, праўда. Дзякуй вам за тое, што вы гэта робіце. Мы ўвялі яшчэ адарацыю першую пятніцу месяца. Заўтра, напрыклад, будзе пасля вячэрняй імшы. Адарацыя мае характар перапрашэння за грахі нашых парафіянаў, нашых блізкіх, родных і проста быцця з ім, зноў жа такі. І таксама ёсць адарацыя ў першую нядзелю месяца, калі мы збіраемся проста, каб праславіць яго, каб паспяваць, але таксама, каб пабыць з ім.
Я калісьці некаторым з вас дзяліўся, што ў мяне такая ёсць заветная мара. Не ведаю, можа, калі-небудзь яна здзейсніцца, можа, не. Але каб у нашай парафіі паўстала вечная адарацыя. Гэта значыць, каб было такое месца, можа, памяшканне, дзе заўсёды ёсць выстаўлены свяцейшы сакрамент і заўсёды пры ім хтосьці ёсць. Да, так распісаны дэжурства, можа, да? Каб кожную гадзіну, тыдні, дня і ночы хтосьці быў. Напрыклад, цікава, што у Беларусі, ведаю, бліжэй да нас у Івянцы ёсць такое. Глядзіце, вянец у некалькі разоў меншы, чым маладзечны. Да? Я веру і адчуваю, што калісьці ў нашай парафіі гэта будзе магчыма. Але гэта дзесьці мая мара, бо я з гэтым сутыкнуўся у Польшчы, у розных гарадах і таксама ведаю са сведчанняў многіх святароў і людзей, як мяняліся цэлыя гарады, калі штосьці такое паўставала. Я проста сёння дзялюся марай, бо ведаю, што яны спаўняюцца. Прашу вас аб малітве, каму гэта ў сэрцы адгукаецца, каб можа калі-небудзь такое здзейснілася. Я, шчыра кажучы, на адзін момант не ведаю, як гэта арганізаваць ці зрабіць, ды і памяшкання пакуль няма, хоць ідэя ёсць. Але перадусім прашу, каб маліцца аб гэтым. Але калі якая-небудзь супольнасць захоча, напрыклад, адзін дзень, проста так паміж сабой раздзяліць, і там пэўную некалькі гадзін дня, каб проста патрываць пры найсвяцейшым сакраменце. Аднойчы ведаю, што наш францішканскі ордэн свецкіх так зрабіў перад урачыстасцю Францішка, патрывалі ад ранішняй імшы да вячэрняй, змяняючыся. Гэта быў вельмі добры і прыгожы вопыт. Проста, кажу ідэі, калі хтосьці захоча, якая-небудзь супольнасць ці група людзей, заўсёды за. Нешта такое зробім. Браты і сёстры, праз некалькі хвілін мы пойдзем у працэсіі вызнаць нашу веру, вызнаць наш гонар, убачыць гэты скарб, вынесці яго, падзяліцца з наваколлем. І вельмі вам жадаю, каб і сабе, каб адкрыць гэтую прыгажосць, гэтую вялікую, шалёную любоў Хрыста, які так моцна кожнага з нас любіць, што вырашыў не толькі быць блізка нас, але з'яднацца з намі як найглыбей. Амен. Вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога. Да нашага Айца ў небе, які спаслаў свайго ўмілаванага Сына, каб мы мелі сапраўднае жыццё, узнясём супольныя малітвы і просьбы. Молімся за Христовы касцёл, каб з Еўхарыстыі ён чэрпаў сілы для духоўнага адраджэння.
Молімся за біскупаў і прэзбітараў, з рук якіх мы атрымліваем святую камунію, каб Христус няспынна умацоўваў іх сваёй ласкай. Panie, prosim Ciebie, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Молімся за дзяцей, якія ў гэтым годзе прынялі першую святую камунію, каб яны імкнуліся жыць у ласцы ўсё сваё жыццё. Panie, prosim Ciebie, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Молімся за тых, каго Бог адарыў ласкай паклікання, каб праз сваю сувязь з Христом і малітву яны сталі прадвеснікамі новага жыцця. Panie, prosim Ciebie, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Молімся за тых, хто аплаквае смерць сваіх родных, каб яны жылі надзеяй на сустрэчу з імі ў небе. Panie, prosim Ciebie, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Молімся аб шчаслівых родах для Вікторыі, а таксама аб Божым благаслаўленні апецы Маці Божай для Віталія з нагодай дня нараджэння. Panie, prosim Ciebie, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб удзел у сённяшняй урачыстасці паглыбіў нашу веру і еднасць з Христом, прысутным у найсвяцейшым сакраменце. Panie, prosim Ciebie, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Божа, мы дзякуем Табе за дар цела і крыві Твайго адзінароднага Сына. Учыні, просім, каб мы дасягнулі вечнага шчасця ў нябесным валадарстве. Праз Хрыста, Пана нашага. Полная величина росла, ахвяра збавчая Христа, Тобі плоди, що земля дала, хлебом анgelов становятся. Полная величина росла, ахвяра збавчая Христа, Тобі плоди, що земля хлебом анgelов становятся. Белый хлеб в руках святарских, Ты прими наш добрый Отче, кап'ем став Христовим телом, як народ покорно просить. Полная величина росла, ахвяра збавчая Христа, Тобі плоди, що земля дала, хлебом анgelов становятся. Полная величина росла, ахвяра збавчая Христа, Тобі плоди, що земля дала,
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. И так само просим Тебе, Пане наш Божа, одари Твой костел едностью и супокоем, знаком яких з'является гэтая ахвяра, праз Христа Пана нашага. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серці. Подякуем Пану Богу нашему. Он нам это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён сапраўдны вечны святар, устанавіў абрад няспыннай ахвяры, і першы сябе самога прынёс Табе як ахвяру збаўлення, а нам наказаў складаць яе на ўспамін аб сабе. Яго цела за нас ахвяраванае, гэта духоўны пасілак, які нас умацоўвае, а кроў за нас пралітая, гэта духоўны напой, які нас ачышчае. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе, з радасцю усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, расставлена вышиня, благословленный Твой, кто приходит у имя Пана, расставлена вышиня. Милостивый Ойча, покорно просим и молим Тебе праз Езуса Христа, Сына Твоего Пана нашага, каб прыняў і благословіў гэтыя дары, гэтыя прынашэнні, гэтую святую беззаганную ахвяру. Складаем яе Табе найперш за Твой святы каталіцкі касцёл. Будь ласкавы адорваць супакоем, ахоўваць, яднаць і кіраваць ім ва ўсім свеце, разам са слугой Тваім папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсімі, хто верна захоўвае і вызнае каталіцкую і апостальскую веру. Памятай, Пане, пра слугаў Тваіх, нашых парафіянаў, і пра ўсіх тут прысутных, веру і адданасць якіх Ты ведаеш. За іх мы прыносім Табе гэтую ахвяру хвалы, і яны таксама яе Табе прыносяць за сябе і за ўсіх сваіх блізкіх, за адкупленне сваіх душаў, за надзею на збаўленне і ўратаванне, узносяць свае малітвы да Цябе, да Бога вечнага, жывога і праўдзівага. У еднасці з усім касцёлам найперш з пашанаю ўспамінаем бласлаўлёную заўсёды Панну Марыю, Маці Бога і Пана нашага Езуса Христа, а таксама святога Юзафа, абранніка Найсвяцейшай Панны, святых апосталаў і мучанікаў Тваіх, Пятра і Паўла, Андрэя і ўсіх святых Тваіх. Праз іх заслугі і малітвы няхай ва ўсім ахоўвае нас Твая апека. Пане, ласкава прымі, просім гэтую ахвяру ад нас, Тваіх слугаў, і ад усёй сям'і Тваёй. Захавай дні нашыя ў Тваім супакоі, збаў нас ад вечнага асуджэння і далучы да Тваіх выбраных.
Просім Цябе, Божа, моцаю свайго благаслаўлення асвяці гэтыя дары і ўчыні іх дасканалаю і мілаю Табе ахвярай, каб сталіся яны для нас целам і крывёю Твайго наймілейшага Сына, Пана нашага Езуса Хрыста. Напярэдадні мукі Ён узяў хлеб у свае святыя і дастойныя рукі, падняў вочы да неба, да Цябе, Бога, свайго Айца ўсемагутнага, і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў гэты пачэсны келіх у свае святыя і дастойныя рукі, зноў Табе падзяку складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвешаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и читаем Твоего престяпания. Пане, мы слуги Твои и Твой люд святы, успамінаючы благаслаўлёную муку і ўваскрасенне, а таксама хвалебнае ўнебаўшэсце Езуса Хрыста, Сына Твайго, Пана нашага, складаем найсвяцейшай велічы Тваёй з Тваіх дароў шчадротаў ахвяру чыстую, ахвяру святую, ахвяру беззаганную, хлеб святы жыцця вечнага і келіх вечнага збаўлення. Узглянь на яе міласціва і спагадна і ласкава прымі яе, як прыняў дары праведнага слугі Твайго Абаля, ахвяру патрыярха нашага Абрагама і святую ды беззаганную ахвяру, якую прынёс Табе найвышэйшы святар Твой Мельхізедек. Пакорна просім Цябе, усемагутны Божа, загадай свайму святому анёлу занесці гэтую ахвяру на Твой нябесны алтар, прад аблічча Тваёй боскай велічы, каб заўсёды ўсе мы, якія ўдзельнічаем у гэтай ахвяры алтара і прымаем найсвяцейшае цела і кроў Сына Твайго, атрымалі шчодрае нябеснае благаслаўленне і ласку. Памятай, Пане, таксама пра слугаў Тваіх, якія адышлі перад намі са знакам веры і спяць у супакоі. Просім Цябе, Пане, дай ім і ўсім, хто спачывае ў Хрысце, прабываць у месцы суцяшэння, святла і супакою. Таксама і нам, грэшным слугам Тваім, якія спадзяюцца на вялікую міласэрнасць Тваю, будзь ласкавы даць удзел у еднасці з Тваімі святымі апостоламі і мучанікамі, з Янам, Стэфанам, Мацеем, Барнабам і ўсімі святымі Тваімі. Увядзі, просім, і нас у іх супольнасць не дзеля нашых заслугаў, але дзякуючы Твайму прабачэнню. Праз Хрыста нашага Пана, праз якога Ты, Божа, усе гэтыя даброты няспынна ствараеш, асвячаеш, ажыўляеш, благаслаўляеш і нас імі надзяляеш. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала
праз усе векі вечныя. Атрымалі мы Духа Святога, які нас учыніў дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць. Отче наш, который есть у небе, святится имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Христе, Ты сказав апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодна с Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, які живеш и валадарыш на веки вечные. Супокой Пана няхай заўсёды будзе з вами. Перадайте ближнему знак супокою. Рану Божий, який береш на себе грехи світу, смилуйся над нами. Рану Божий, який береш на себе грехи світу, смилуйся над нами. Рану Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось Езус Христос, баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, шчаслівыя пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Хто спажывае цела маё і п'е кроў маю, трывае ува мне, і я у ім.
Молимся. Пане Езу, учини ласкава, каб мы ў вечнасці радаваліся поўным удзелам у боскім жыцці, якое ў сакраменце Твайго найсвяцейшага цела і крыві на зямлі нам прадвяшчаеш, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Дарагія, шчыры дзякуй вам за супольную малітву. Яна на сёння не заканчваецца. Зараз, як ужо казаў, вырушым у працэсію да 4 алтароў, дзе пачуем Божае Слова, якое яшчэ больш будзе нам адкрываць таямніцу Еўхарыстыі. Захвочваю з вялікай радасцю, з вялікім гонарам ісці ў гэтай працэсіі, бо чым мы большым у жыцці можам ганарыцца, як не тым, што нам з'явіўся, аб'явіўся і да нас прыйшоў жывы Христос. Ад усяго сэрца хачу падзякаваць усім супольнасцям, усім тым, хто рыхтаваў гэтыя алтары. Хай Бог будзе праслаўлены ў вашай працы, усім, хто упрыгожваў сённяшнюю літургію, хору, міністрантам і, канешне ж, першакамунійным дзеткам таксама асаблівым чынам дзякую. І будзем вырушаць у працэсію. Ворожия,
Помолимся. Боже, Ты в найсвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановывать святые таямницы Твоего тела и крови, каб мы заўсёды адчували ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш на векі вечныя.
Откроешь сам? Умеешь? Естественно. Естественно. Сегодня, завтра святого будет какого-то узкого вроде. Какого святого? Смотри. Не, это не то.
есть такая возможность. Хорошо, спасибо большое.